Знакомитое местечко Косово с фольварками Рачовщина, родимой Тадеуша Костюшки, ведомое вельми давно, с конца 15-го стагоддзя, великий князь Александр передал его владание Яну Литовору Храптовичу. Потом были владальники самых разных знакомитых родов, у тым лику знакомитый Лев Сапега. Нареште, на мяжи 18-19 стагоддзя, десь у концы 18-го, початку 19-го стагоддзя, маёнтак Косово набыл род Шляхецкі Пусловскіх. В гісторыі гэтага мястэчка ёсць немало загадак. Найперш, самае старажытнае. Што гэта за гарадзішча ва ўрочышчы Мірачоўшчына, дзе капалі некалькі археолагаў, але ніхто нічога не апублікаваў. Чаму? Дзе падзеліся матэрыялы? Або як так сталася, што ў другой палове 19-го стагоддзя Косава раптам перастала быць маёнткам Пусловскіх? Яны страцілі гэты маёнтак. А в конце 19-го стагоддзя знову в документах выступают якіго уладальники. И нарешті у 2018 годзе поставлены бронзовый помник Тадеушу Костюшку Мірачоўшчыне. А гэты помник адлівалі з бронзы аж нова Украине. Чаму? Походим, поговорим, поглядим. Косово – город районного подпорядкования у Ивацевичском районе, а давнее местечко Косов у Литве, близко межи с Полесьем. Доволи рано, або уже у 90-е годы 15-го стагоддзя, Косов перешел с державного владания у приватное боярское. За маль 4,5 стагоддзи от 1494 года и до 1939 года змянилися десятки ладальников, але наибольший след по себе покинули апошние Пусловские. Сегодняшней своей славе Косово обязана невеликому фольварку каля полночно-заходня ускраины под назвой Мірачоўшчына, бо тут народился Тадеуш Костюшка. За полночной ускраиной Косово, каля Мірачоўшчыны, находится у лесе симпатичное городище. Видные валы, видные равы. И тут археологи спробовали не однойчы провести грунтовные археологические доследования, але, как оказалось, материалы с этих раскопок нигде не публиковались. Я специально распытал автора одного из апошних, тихоба апошнего, кто копал это городище, профессор Сергей Пивоварчик с Гародни, и он мне расповел, что основная причина, чему тут раскопки были неудалые, это то, что все городище, вся его пляцовка порушена похованиями габреев, яких забили немцы. У 1942 году больше 3000 габреев было тут знищено. Ясно, что в местечку были и церква, и костел, и еще середнявечча, и с нового часу. Церква, ведомая 16-го стагоддзя, костел 17-го стагоддзя. Але сегодня оцелели будинки, поставленные у 19-м стагоддзі. Церква у 1868 году, костел у 1877-78 годах. Церква не ведома, как она выглядала в старожитности, та, что сегодня стоит, у описаниях деликатно называется храм у ретроспективно-русским стиле, а на самой справе это типовая муравьевка, которую поставили на наших землях, такие самые церкви ставили после здушения повстання Кастуся Калиновского. Костел Троецкий у Косове – вельми цікавый помник 19-го стагоддзя. Его фундовал граф Вандалин Пусловский. И он получает у себя стили и готики, неоготики и неороманского стилю. И он еще ранее был дравляник, початково у 17-м стагоддзі. И, может быть, самая знакомитая деталь историчная в этом костеле – тое, что им был охрещены еще не в этом, который в 19-м стагодзе, зразумело, поставлены, а в ранейшем, 18-м стагодзе, был охрещены Тадеуш Костюшка. В
Пусловские были среднезаможным шляхетским родом у Речи Посполитой, а свою фортуну, господарчую империю, они сбудовали уже у часы Российской империи у первой половины 19-го стагоджа. Але это не означает, что Пусловские стали верно подданными России. Наоборот, они заставались патриотами родимой земли. Про это свечит и увага ихняя до сядибы Тадеуша Костюшки заходы по ее мемориализации. И про это так само свечит вельми чекавый таямничий эпизод. Раптом яны стратили майонтак Косова у другой полове 19-го стагоджа. И ведомо только такий факт, что майонтак был танно куплены российским купцом Александровым. А мы ведаем, что одной из форм репрессий царских уладов за подозрение во уделе в повстаннях до местовой шляхты была примусовая купля от их майонтков по половинной або навод по четвертной цене. И это дало подставы доследчикам до высновы, что Пусловские были оскарженные, были подозреваны хотя бы у допоможе повстанцам Костуся Калиновского. И это подтверждается еще тем, что Пусловские и надалей протягивали шановать традиции Речи Посполитой. Пусловские – старожитный шляхетский род гербу Шеліга. Вядома, что их родовым гнездом от 17-го стагоджа был майонтак Пески, сегодня это Березовский район Берасцейской области, а давней у Великим князьстве Литовским Слонимский повет Новаградского воеводства. Узбагачэнне роду пачалося ад двойцага Пусловскага, народжанага ў Рэчы Паспалітай у 1762 годзе. Калі краіна была ліквідаваная ў 1795 годзе, Пусловскі меў 33 гады і пры новай расійскай уладзе выявіў надзвычайныя камерцыйныя здольнасці. Будаваў заводы і фабрыкі, дарогі, млыны, вінакурні. Адным з першых у Беларусі застасаваў паравыя рухавікі. Актыўна скупаў зямельныя маёнткі, у тым ліку вядомы Альбертін пад Слонімам і Косава. Знакаміты палац у Косаве збудаваў адзін з ягоных сыноў, Вандалін, які жыў у 1814-1884 годах. Ён атрымаў косаўскі маёнтак у спадчыну ад бацькі. Менавіта пры гэтым уладальніку адбылася таямнічая гісторыя з часовай стратай Косава Пусловскімі якраз у перыяд пасля паўстання 1863-1864 гадоў. Такі палац у Косаве маглі збудаваць толькі сапраўдныя багачы. Яго паставіў Вандалін Пусловскі. Стыль палаца акрэсліваецца як рэтраготыка. Ён прыпамінае такі сярэднявечны гатычны замак, і некаторыя даследчыкі пішуць, што можна памыліцца, што гэта замак, калі б не гэтыя вялікія шырокія вокны, якія ў гатычным замку звычайна на першым паверсе не знаходзіліся. У палацы было каля 150 пакояў. Палацы па кожнай пакоі мелі свае назвы. Было вельмі багата убранства, былі калекцыі, захоўваліся. Карачэй, сапраўдны будынак, сапраўдны дом мецэнатаў. У першую святую вайну быў пашкоджаны, потым міжваенны час адрэстараваўся і быў спалены партызанамі ў другую святую вайну. Я быў тут 80-е гады, былі страшныя руіны, просто сумна было на іх глядзець, але зараз ужо ў незалежнай Беларусі палац паступова-паступова аднаўляецца. Вось як ведуцца такія тонкія работы пазалоты, ляпніны ў параднай зале. Палац у Косаве разам з велізарным навакольным паркам ужо сваім архітэктурным рашэннем дэманстраваў культурніцкую і цывілізацыйную арыентацыю ягоных уладальнікаў. На Европу, не на Расею. Палац адразу з першага погляду распазнаваўся як еўрапейскі гатычны замак. У царскай Расіі такое выглядала як праява апазіцыі да ўлады. Збудаваны ў стылі англійскай неаготыкі, палац даўжынёй у 120 метраў быў прасякнуты рамантычнымі матывамі. Напрыклад, 12 ягоных вежаў сімвалізавалі 12 месяцаў, а 4 галоўныя вежы – адпавядалі ўраджайнаму перыяду года – травень, чэрвень, ліпень, жнівень. Падарожны ўязджаў у палацавы двор праз адну з трох брамаў порцікаў і трапляў у іншы свет.
на верхнюю терасу огромнистого пейзажного парку. Отсюль нібито з театральної сцени мог оглядати усі його немальовничі закуточки – оранжереї, фонтани, поляни, шати рідких екзотичних древів. Реставраційні праці, початые у 2008 році, привели до обновлення принамсі звонку парадного вигляду палаца. Парк покуль застається по-ранейшому закинутим і зарослим соснами, адмислово насадженими у совєтські часи. Палац Пусловських був оточений велізарним парком, закладеним, спланованим по взору ренесансних італіянських парків. Это зараз вокруг растут одни сосны, это след деятельности лесництва послевоенного, якое не шановало в уголе у нас у Беларуси, как во всем Советском Союзе не шановалися парковые ансамбли шляхетских сядибов. И они засаживалися соснами, просто для промысловых метов. А в реальности этот парк складывался с нескольких великих часток. И он имел форму терасов, спускался терасами до озеров. У парку были скульптуры. У парку були фонтани, в цьому парку росло каля 150 різних гатунків екзотичних древів. І вельми важливо, що Пусловські, заховуючи пам'ять про Тадеуша Костюшку, включили у ансамбль парковий, палацовий парковий ансамбль, включили так само старий парк, який оточав колишні сядібу Костюшок у 18 столітті. Стваральники Косовского парку, закладенного в середине 19-го стагоджа, керовалися узорами итальянских, так званых террасных парков, якія поширилися по всей Европе от 16-го стагоджа. Парк у Косове – один з найбуйнейших террасных парков у Беларуси, доследчики лічать його вертанням до традиції итальянского барокко. От палацового подворку три терасы с лестничными проходами, упригоженные скульптурой и фонтанами, плавно спускались до велизарной нижней частки парка, главным элементом композиции якой была водная система с трех ставов озеров, бравших свой початок от крыницы. Несомненно, реставрация Косовской сядибы повинна включать у себе и обновление парку в его ранейшем выгляде, как неотъемной частки сядибного комплексу. Косово, а менавіта ускраіна города, былы фальварак Мирачоўшчына, знакамітае месца, вядомае не толькі ў Беларусі, але ва ўсім свеце. Тут нарадзіўся і вырас герой Польшы, герой Злучаных Штатаў Амерыкі, ганаровы грамадзянін Францыі, але пакуль афіцыйна не герой Беларусі, Тадэуш Касцюшка. Паходзіў з беднай шляхецкай сям'і, яны валодалі гэтым невялікім фальваркам. Тут нічога не асталося пасля Другой світовой вайны, партызаны да гэтага прычыніліся. Але былі праведзены археалагічныя раскопкі і ўжо ў незалежнай Беларусі адноўленая сядзіба Касцюшкі, якая стала сёння, ну, прабачце за такі банальны выраз, сапраўднай турыстычнай мекай для людзей з многіх краінаў. Тадэуш Касцюшка нарадзіўся ў бацькоўскім фальварку Мірачоўшчына ў 1746 годзе і правёў тут першыя гады свайго жыцця, пакуль ва ўзросце 9 гадоў не быў адпраўлены на вучобу пад Пінск. Больш сюды не вярнуўся, а ягоны дом у Мірачоўшчыне, дзякуючы апецы ўладальнікаў косаўскага маёнтка Пусловскіх, прастаяў усё 19-е стагоддзе, быў рэканструяваны польскімі ўладамі ў міжваенны перыяд і спалены партызанамі ў Другую святовую вайну. У 1987 годзе на яго месцы быў пастаўлены памятны знак «Камень», у 1996 годзе заменены на іншы, большы і з надпісам па-беларуску. У 2003 годзе пачалося аднаўленне сядзібнага дома Касцюшкаў на адкрытых археолагамі падмурках, а ўжо ў 2004 годзе дом-музей быў урачыста адкрыты для наведнікаў. Здавалася б, Косава, Мірачоўшчына далёка ад буйных цэнтраў, але тут, як не глянеш, увесь час прысутнічаюць экскурсіі. Находзяцца экскурсіі, і мы з цяжкасцю ўгаварылі экскурсавода прамежку з намі нешта сказаць нам, сказаць пра гэтыя экскурсіі. Спадарыня Елізавета, ці шмат бывае турыстаў тут, Касцюшкі? У гэтым годзе менш, але звычайна
Вельми много. Вельми шмат. Скажите, а только из Беларуси или из других стран? В этом году только из Беларуси. Коронавирус. Так. Але у прошлом году было из Америки, Польши, Франции. Франции бывает. Скажите, можем сказать про десятки тысяч в год? Так. Помнік Касцюшцы Мірачоўшчыне пастаўлены ў 2018 годзе. Это таксама цікавая гісторыя. Чаму прарасійскі рэжым Лукашэнкі дазволіў паставіць помнік кіраўніку антырасійскага паўстання? А гісторыя простая. Была чарговая беларуска-расійская гандлёвая вайна, чарговы этап імітацыі збліжэння з Захадам, і Лукашэнка даў паслабленне беларускасці. І арганізатары, найперш Глеб Лабадзенка, Александр Сапега, вельмі хутка правярнулі эту справу, атрымалі дазвол, сабралі сродкі, і, што цікава, помнік адліваўся з бронзы, адліваўся ва Ўкраіне. Чаму? Па вельмі простай прычыне. Ва Ўкраіне якраз адбываўся ленінапад. Бурыліся помнікі Леніну, бронзавыя помнікі, і бронза каштавала неверагодна танна. І было выгадней адліць гэты помнік ва Ўкраіне і перавесці, і гэта ўсё абышлося нашмат танней, чым гэта рабіць было б у Беларусі. Змагар за свабоду некалькіх краінаў, генерал Тадэуш Касцюшка, паступова займае належнае яму месца ў пантэоне беларускіх герояў. Сведчаннем таму стала ўрачыстае адкрыццё Мірачоўшчыне 12 траўня 2018 года першага поўнафігурнага помніка Касцюшкі ў Беларусі. Беларускія грамадзяне сабралі грошы праз інтэрнэт, помнік стварыў скульптар Гені Клойка пры бескарыснай дапамозе калегаў-творцаў і прыватных фірмаў. Справа была б немагчымая без дазволу і ўдзелу ўладаў, што адзначыў у прамове на адкрыцці яе арганізатар Глеб Лабадзенка. Стварэнне помніка Тадэуша Касцюшкі ў Мірачоўшчыне стала адным з нешматлікіх выпадкаў супрацы аўтарытарнай улады з грамадствам у палітыцы нацыянальнай памяці. Мне весь час круціцца ў галаве непакоіць фанетычны рад. Косава, Касцюшка, косы, касінеры. Вядома, што касінеры, як від сялянскай пяхоты, упершыню з'явіліся ў войску Касцюшкі. Косы, насаджаныя проста на касавішча, не перпендыкулярна, як пры рабочай пазіцыі, а проста былі грознай зброяй супраць кавалерыі. І мы ведаем дакладна, яшчэ раз скажу, што касінеры ўпершыню з'явіліся ў войску Касцюшкі, і не бачу ніякіх гістарычных перашкодаў выкарыстання гэтай методыкі, гэтай фанетычна-терміналагічна-семантычнай аналогіі. Косава, Касцюшка, косы, касінеры, і не бачу перашкоду для высовання версіі тое, што з Косава пайшлі касінеры. Чутна, як звіняць косы і сякеры, ідуць у апошні бой хлопцы касінеры, а наперадзе ўсіх костус каліноўскі, па лясах падала ціхнуць адгалоскі. Чутна, як звіняць косы і сякеры, ідуць у апошні бой хлопцы касінеры, а наперадзе ўсіх костус каліноўскі, па лясах падала ціхнуць адгалоскі.